Беларус Алесь Шпакоўскі вывучае нідэрландскую мову на адмысловых курсах, а таксама практыкуе яе падчас працы. Але калі выпадае вольны час, заўсёды спяшаецца на бліжэйшы размоўны стол. Спяшаецца, каб у цёплай чалавечай атмасферы, як он выказваецца, проста пабалбатаць. Вось гэта нефармальная сітуацыя, нефармальная абстаноўка, якая ні да чого не абавязвае, яна робіць імпульс крэатыўны. Неўлоўны крэатыўны імпульс. І гэта якраз цікава. Як лічаць арганізатары, гэтая балбатня дае не толькі пазітыўныя псіхалагічныя вынікі, але і часам аказвае вялікі ўплыў на далейшы лёс чалавека, які вырашыў вывучаць новую для сабе мову. Найпершы інтарэс замежнікам вывучаць нідэрландскую мову, вядома, эканамічны, бо павышаецца шанец знайсці працу, плюс магчымасць кантактаваць па-нідэрландску са сваімі дзецьмі, бо яны найчасцей ходзяць у нідэрландскамоўную школу. Для людзей таксама важна валодаць гэтую моваю, бо гэта адчыняе дзверы знаёмству з усёй нідэрландскамоўнай культураю. Далучаюцца да гэтай культуры штомесяц каля 2000 брусельцаў. Як правіла, гэта іншаземцы альбо франкамоўныя бельгійцы. Мерапрыемствы праходзяць у розных раёнах горада і ў розны час. За стол садзіцца 5-6 удзельнікаў і адзін носьбіт мовы – добраахвотнік-фламандзец. Як правіла, ён выбірае тэму і заводзіць дыскусію. Мы, нідерландскамоўныя, цяпер у Брусселі, я б сказаў, крышачку ў меншасці. Што можна з гэтым зрабіць? Няшмат відавочна. Але, мяркую, рук апускаць не варта. Мы прыходзім сюды, каб нешта зрабіць для адраджэння нашай мовы. Алесь Шпакоўскі ў захапленні ад самой ідэі размоўных сталоў. Ён лічыць яе вартай экспарту на Беларусь. У нас ўжо ёсць шмат романтыкаў і шмат культурных, адукаваных і, скажем так, проста вельмі добрых беларусаў, якія яшчэ расейскамоўныя і хацелі б вывучаць родную мову. Нейкім іншым чынам, не традыцыйна, не хадзіць на курсы, а прыйсці, можа быць, паразмаўляць, скажем так, з вінцуком вячоркам непасрэдна на роднай мове, нават не пра палітыку, а пра жыццё. На гэтым тыдні брусельскія размоўныя сталы адзначылі свой 5-гадовы юбілей. Яны ўжо пачалі вандраваць па іншых франкамоўных гарадах Бельгіі. Алесь Сівіч, Аб'ектыў.